верхні горад, фіналіст прэміі дэбют, лаўрэат прэміі кнігі году. Прывітанне, Антон. Прывітанне ўсім. Як настрой? Як увогуле маешся апошнімі днямі? Цудоўна, апошнімі днямі гэтаксама, як, в прынцыпе, папярэднімі перадымі днямі. Ясна. Шановныя слухачы і гледачы, нагадваю, што мы ў жывым эфіры, і можна задаваць пытанні мне, можна задаваць пытанні Антону. Там у соцсетках беларускага пэн-цэнтра і у соцсетках Еўрарадыё, дзе вы гэтую трансляцыю бачыце, мы гэтае пытанне будзем адсочваць і перанакіроўваць у ваш бок. Антон, ну вось раскажы, як гэта быць паэтам і гісторыкам адначасова? Ну, это вельмі лёгка і прыемна, калі ты абіраеш для сябе пісаць на гістарычныя тэмы, звяртацца да тэмы мінуўшчыны. Вось. Мяне ніколі не было памкнення атрымліваць, напэўна, нейкую іншую адукацыю. Тому што я, в прынцыпе, па-першае, я закончаны гуманітарый, да? Так. І гэта было ясна адразу. Я выявіў цікавасць нейкую пэўную да гісторыі ўжо ў нейкім сціплым вельмі ўзросце, яшчэ там, калі хадзіў у садок дзіцячы. Фактычна. Больш ні да чаго мяне душа, в прынцыпе, з тых часоў не ляжала. Потым, калі я вучыўся яшчэ ў школе, была такая сістэма на ўсёй маёй школе, гэта год 2003, напэўна. Нас пасля 7 класа размяркоўвалі па профілях. І вось там быў філалагічны профіль, да, з такіх гуманітарных. А ўсе астатнія былі даволі прыродазнаўчыя, альбо такія дакладныя навукі, і мне туды не цягнула таксама. І так шчасліва вырашылася, што маці моя пабачыла выпадкова абвестку пра тое, што ідзе набор у гуманітарны ліцэй, і я туды паступіў. Тым жа годзе, праўда, гэты ліцэй зачыніўся, да, фармальна, але потым працягнуў сваю дзейнасць такім падпольным чынам. Вось. Ну, а пасля ліцэя я ўжо таксама, багата было варыянтаў, куды пасабіў паступіць. Я не збіраўся дакладна з Беларусі з'язджаць і заставаўся, збіраўся тут. І паступіў на гістарычны факультэт БДУ. Вот так табе і пашанцавала, і не пашанцавала з аднаго боку паступіць у гуманітарны ліцэй, Коласаўскі ліцэй, як яго тады называлі, а з іншага боку той год, калі ён пазбавіўся афіцыйнага статусу, закрыўся і перайшоў на такое падпольнае становішча. Да? Як сапраўдны беларус у партызанах з маленства, што тут сказаць? Я б не сказаў, што не пашанцавала, тому што вельмі пашанцавала, наадварот, тому што это былі вялікія магчымасці, гэта быў вялікі досвед нейкай сацыялізацыі, больше атрымання нейкай самастойнасці. У тым ліку таксама багата паездак, вандровак, у тым ліку і за мяжу. Таму гэта вельмі было крута, і я дагэтуль узгадваю з вялікай цеплынёй, і пераважная большасць маіх калег, я думаю, таксама гэта так узгадваю. Слухай, ну вось, адчуваў ты тады сябе ў нейкім сэнсе элітай? І, ну, другое пытанне такое звязанае з першым. Ці шмат было навокал цябе паэтаў у гуманітарным ліцэі ў тыя часы? Глядзі, нам, скажу так шчыра, не ведаю, добра гэта ці не, нам спрабавалі заліваць, што вы эліта, вы там такія крутыя, ну, мусіце быць, як бы нас пазіцыянавалі, задавалі нам такую планку. Я не ведаю, дзе як, вот у нашым ліцэі з гэтага ўсе проста ржалі. Гэта было смешна. Якая мы эліта, там дзеўкі, хлопцы, якія прыйшлі там па 14 гадоў, паступілі ў гэты ліцэй. Тым больш, ну, будзем зноў жа шчырамі, ніякіх асаблівых навучальных поспехаў у той час, калі я вучыўся, мы ўжо не паказвалі. Да гэтага проста не было, не спрыялі гэтым абставінам. Калі раней гэта быў ліцэй, які ездзіў на міжнародныя алімпіяды там, і так далей, то, на жаль, ці на шчасце, калі вучыліся мы, ну, для мяне на шчасце, напэўна, бо ад нас не так ужо багата і патрабавалі. Гэты вось статус, в якім мы знаходзіліся, гэтыя абставіны, яны, напэўна, таксама спрычыніліся да таго, што мы просто вот наведвалі заняткі, ўжо добра. Гаварылі па-беларуску, ўжо добра. Партызанскае становішча, яно вучыць задавольвацца малым тым, што ёсць. Можа быць, можа быць. Ну, а другое пытанне ўсё ж таки наконт паэзіі. Вось, дарэчы, і ў ліцэе, і на гістфаку. Да? Наколькі ўсё ж таки гэта паэтычныя людзі ідуць туды, вось, на гістарычную адукацыю?
Ну, калі не памыляюся, то можна так прыгадаць некалькі чалавек, якія пісалі вершы, якія цяпер пішуць вершы, напэўна, якія са мной у ліцэі вучыліся адначасова, якія са мной вучыліся адначасова на гістфаку. Я не ведаю, я нават не сказаў бы, што яны цяпер надта вядомыя ці працягваюць гэтым займацца всур'ёз. Ну, але такія людзі натуральна былі. Да, і все пачыналася яшчэ там, я пачынаў пісаць нейкія вершы, я пачынаў пісаць яшчэ нават да ліцэя, калі яшчэ ў школе вучыўся. Я пачынаў пісаць фактычна адразу па-беларуску, тому што гэта быў даволі ўжо такі свядомы ўзрост. Мяне недзе так годзе 2002, это мне там быў гадоў 13. Мяне добра так шандарахнула нечым па галаве, я пачаў ужо схіляцца ў гэты беларусцэнтрычны нейкі бок. Хаця, в прынцыпе, я кажу, я ніколі, я дагэтуль не размаўляю побыць заўжды па-беларуску, да? Ну, я стараюся, ну, у такій грамадскай прасторы, публічнай, недзе выступаючы СМІ там, ці даючы нейкія каментары, я па-беларуску размаўляю, па працы размаўляю па-беларуску, пішу па-беларуску, пішу і пераважную большасць тэкстаў, нейкіх журналісцкіх і даследчых, і творчых, мастацкіх, да? Але, ну, я па жыцці не сказаў бы, што я беларускамоўны чалавек. Як ты лічыш, у беларускамоўнага паэта ёсць нейкая столь вышэй, за якую ён не паднімецца, але падняўся б, калі б пісаў у Беларусі па-руску? Дзіўна нейкае пытанне, спрабую зараз зразумець, што ўвогуле я пачуў. У Беларусі ці не ў Беларусі, ну, само сабой натуральна, што столь ёсць, она вызначаецца этой мовай, вызначаецца колькасцю людзей, якія гатовыя цябе на гэтай мове спрымаць. Само собой, што наўрад ці з такім жа поспехам, да, у 100% выпадкаў цябе будуць слухаць недзе па-за Беларусю, калі ты будзеш па-беларуску пісаць і нешта выконваць ці спяваць. Ну, але мы ж усе ведаем прыклады, калі і беларускамоўныя, можа нават нейкай ступені, ну, можна параўноўваць, прынамсі, да, там украінамоўныя гурты ці выканаўцы ці паэты нават карыстаюцца папулярнасцю і за межамі той жа Украіны, да? І нават там у Расіі, недзе яшчэ, дзе гэтую мову ўвогуле слаба разумеюць. Таму не ўсё абмяжоўваецца мовай, я б такое пытанне, ну, для мяне навогуле дзіўнае, не ведаю. Ну, само сабой, што ёсць нейкая столь, ёсць нейкія межы, але, напэўна, не варта на іх зацыклівацца і варта спрабаваць іх пераадольваць. Ну, гэта было пытанне пра параўнанне. Вось ты кажаш, што неяк перамкнула, і ты ад пачатку быў беларускамоўным паэтам. Я, напрыклад, калі я быў яшчэ маладым літаратарам, я пачынаў пісаць і па-руску, і па-беларуску адначасова, і ведаю, да, куды б мяне гэта завяло, калі б я, ў прынцыпе, вырашыў працягваць менавіта рускай мовай, а не беларускай. Вось ты не шкадуеш пра тое, што ўсё ж такі выбраў беларускую мову і вось тую столь на той вышыні, да, на якой яе ўстанаўлівае менавіта планка беларускай мовы у параўнанні з той жа рускай. Я не шкадую абсалютна, потому што я як бы вот яшчэ не памёр і ніколі не позна сфарбаваць сябе ў нечым іншым. І я ўвогуле за той вось час, што я пішу вершы больш-менш рэгулярна, і такія вершы, якія, ну, прынамсі, мне ўжо не сорамна некаму паказваць, з 2009 недзе года, там, калі мне было гадоў 20. Я спрабаваў за гэты час пісаць і па-расейску, і гэтыя тэксты публікаваліся, іх недзе выкладваў і выконваў публічна, але, ну, рэч выбары мовы, як бы, справа такая, што для мяне гэта важны складнік самаідэнтыфікацыі, чыста нацыянальнай такой, да, і прытым я не бачу праблему ў тым, каб і па-расейску напісаць нешта. Я калі вось прозу там узяўся пісаць, я, можа, нават падумаў бы яшчэ, на якой мове мне пісаць. Просто паэзія, напэўна, неяк больш вот слоўнікавы нейкі запас, нават і што элементарна вот на такім узроўні спрыяе таму, каб яны з'яўляліся вершы гэта на беларускай мове. А як ты ставішся да трасянкі, напрыклад? Да такой чудесно псевдонароднай мовы? Чудесно отношусь, потому что вот я калі даволі познім ужо там узросце зразумеў, прыязджаючы, напрыклад, там на вёску да дзеда бабы, у меня по бацькавай лініі вот яны такія вясковыя, значыць, я прыязджаў і разумеў, што яны размаўляюць не той мовай, якой я з імі размаўляю. Я з імі размаўляў літаратурнай беларускай. Потому что я так, ну, на слых сабе уяўляю, што гэта не расійская мова, не тая, на якой мы ў горадзе размаўляем, а, напэўна, беларуская. Для мяне там дзед выкладчык беларускай мовы, там філолог, все такое.
Вот. А яны з розных рэгіёнаў яшчэ таксама, у іх кожная свае асаблівасці. Баба тут з-пад Менску была, дзед быў з Глыбочыны, заходняй Беларусі, кожная свая нейкая мова, нейкія асаблівасці пачынаў заўважаць, і вось мне ўжо гэты свет моваў мне шырэй адкрываўся, таму і да трасянкі я нармальна стаўлюся, да самых розных моўных з'яваў я нармальна стаўлюся. Але ўсё ж такі Мінск, нашае асяроддзе, гэта літаратурная мова беларуская. Так, у нас же ёсць аўтары, які пішуць на трасянцы, у нас ёсць... Як на разбітага сэрца пацана, калі шчыра і не прыгадаю асабліва нікога, нікога вядомага. У нас ёсць той же пістончык Сергей Прилуцкі. У нас ёсць аўтарка, я, на жаль, нават не ведаю рэальнае імя, была ж такая Каміла Цень, якая літаральна летась, пазалетась выдала нейкія дзвездаць, уже нават кніжкі трасянкай. Ну, то бок, у прынцыпе, у пытанні мовы ты адчуваеш сябе абсалютна свабодна. Ну, я, напэўна, не стаў бы пісаць вершаў трасянкай, чыста таму, што калі б я стаў пісаць, это былі б нейкія гумарыстычныя вершы. Ці не гумарыстычныя, да, а вот як, напэўна, гэта рабіў Прилуцкі, ён пісаў такія тэксты, ну, можа, сур'ёзныя ў нечым, да, але, ну, все равно па форме яны былі як гумарыстычныя, нібыта. Такое, да, падача была такая, што гэта нейкі гумар. Яны былі такія вострасацыяльныя, я б сказаў. А вершы это все-таки такі ж высокі штыль, да, ну, не трэба там, конечно, як некаторыя нашыя паэты, адразу скотвацца ў нейкія там высокапарныя такія, это самае, лад, там, пісаць слогам серебряного века. Не, трэба пісаць нармальнай жывой мовай. Мне здаецца, што беларуская мова пакуль яшчэ хутчэй жывая, чым не, таму і на ёй можна нешта сучаснае, адэкватнае часу выдаць. Ну, вось паэзія з аднаго боку, гістарычная тэматыка з іншага боку. Па-першае, запытаюся, ці няма тут нейкага парадоксу, ці не складаней усё ж такі на гістарычныя тэмы пісаць вершы, да? Можа, проза ўсё ж такі больш бы падышла? А хто сказаў, што я пішу вершы на гістарычную тэматыку? Яна часта гучыць у гэтых тэкстах, так, але яны не ўсе тычацца гістарычнай тэматыкі. Я б не абмяжу, ну да, вот это, ведаеш, да, насамрэч, можа так у прозе лягчэй акрэсліць, да, што вот гэты пісьменнік, ён піша на гістарычную тэматыку. Яго вот роман гістарычны, там усё дзень адбываецца у нейкім там стагоддзі. Там ён там Караткевіч піша там пра нейкі там 16 стагоддзі. У паэзіі ўсё ж нашмат больш эфемерна, как бы, да, і тут нельга на кожны верш павесіць ярлык, да, там некаторыя спрабуюць, это грамадзянская лірыка, вот это там пейзажная лірыка, вот это на гістарычную тэматыку. У вершах могуць абмяркоўвацца самыя розныя падзеі самых розных часавых пластоў са спасылкамі сацылкамі на розныя гістарычныя рэаліі або перыяды. Это іншая справа. Вот я з гэтым спрабую працаваць. То бок твае вершы не гістарычныя, але з гістарычнымі адсылкамі. Ну, так, напэўна. І адукацыя дазваляе праводзіць гэтыя паралелі. Яна, як бы сказаць, чыста тэматычна ўзбагаціла цябе. Я б не сказаў, што тут адукацыя нешта вырашае. Ведаю шмат людзей, якія не з'яўляюцца іх прафесійнымі гісторыкамі па адукацыі, але вельмі цікавяцца гісторыяй і ведаюць лепей за многіх гісторыкаў, якія маюць дыплом там і так далей. У нас бываюць людзі, што нават, да, і са навуковымі ступенямі, прытым яны вельмі спецыфічныя маюць веданне і ўяўленне аб гісторыі. Ну, ў прынцыпе, тое самае на журфаку, напрыклад, адзін мой аднакурснік працаваў на рынку ўжо ў часы навучання, а іншы аднагрупнік нават сеў на 10 гадоў за тое, што быў таленавітым кардзерам і скраў шмат грошай. Тут, канешне, немагчыма сказаць, каб усе журналісты сталі журналістамі па выніку, а ўсе студэнты гістфака сталі студэнтамі гістфака. Ну, у прынцыпе, пэўныя коаардынаты твае сталі зразумелыя, бо гэта не гістарычная паэзія, але гэта паэзія. Да, паэзія. Гэта сучасная паэзія. Ну, а другое пытанне, якое я ў гэтым звязку хацеў задаць. А вось у Беларусі ўсё ж такі цяпер, ну, мы ў 21 стагоддзі жывём, ужо шмат і пісьменнікаў звярталіся да тэмы беларускай гісторыі, даволі славутых. Засталіся ўвогуле нейкія старонкі, якія можна адкрыць чытачу. Там пасля таго ж Караткевіча, да? Ці, ну, ты ідзеш па слядах
вялікіх папярэднікаў, і ўсё ўжо па разу напісана, і трэба вельмі вычварыцца нейкім чынам, каб што-небудзь новае з гісторыі Беларусі, нейкі свежы паварот паказаць у сваім творы, у сваёй паэзіі. Не, увогуле ў гісторыі ж багата белых плямаў, яны заўжды будуць, яны заўжды ёсць, і жыццё не спыняецца, і ўжо учорашні, заўчорашні дзень робіцца гісторыяй, а ў тых перыядах, якія больш аддаленыя, таксама знаходзяцца нейкія лакуны, там, да, белыя плямы тыя ж самыя. А наконт таго, што сказаць, пра мяне, калі асабіста гаварыць, то ўвогуле я ж займаюся, заўжды цікавіўся перыядам літаральна мінулым стагоддзям да 20-м. І асабліва яго сярэдзіны, асабліва гэта перыяд акупацыі, давай скажем так, так я называю. Крыху міжваенны час, крыху першыя паваенныя гады, вось гэты перыяд. Гэта спецыялізацыя на гадах акупацыі, она вельмі зручная тым, што гэта ўсяго 3 гады ў Беларусі, да, ты можаш дакладна ведаць там амаль што па месяцах, там, ці па тыднях, ці па днях распісаць нейкія даты, называць ключавыя, што ў гэты момант адбывалася. Гэта вельмі сціслы абсяг, зноў жа, і тэрытарыяльна, то гэта нацысцкая акупацыя Беларусі. Гэта тое, у чым я больш-менш сябе магу назваць спецыялістам у гэтым прафесійным полі. Ты адчуваеш зараз цяпер, што ты займаешся нечым небяспечным? Таму што менавіта гэты акупацыйны перыяд, калі у Беларусі з'явіліся калабаранты, калі вярнуўся тым ці іншым выглядзе нашмат у меншым, чым цяпер настойвае прапаганда, але тым не менш белы-чырвона-белы сцяг, які ці то абвесціць экстрэмісцкім неўзабаве, ці то не, але ўжо сілавікі даўным-даўно лічаць забароненым і экстрэмісцкім. Да? Вось ты гэты перыяд вывучаеш, як бы выцягваеш на паверхню. Я як гісторык кажу, я не зацыкліваюся на такіх момантах ідэалагічных, да, і трэба заўжды разумець, што ва ўсе часы, ва ўсіх войнах была такая з'ява, як калабарацыянізм. Калі браць вузей, да, то гэта наш перыяд, там, тое ж мінулае стагоддзе 20-е, да, то ўсе нацыянальныя рухі неяк на тым ці іншым баку выступалі. Такі быў тады падзел свету, альбо ты на адным баку, альбо на іншым. У залежнасці ад таго, на якім баку яны апыналіся, той бок таксама неяк ім дазваляў ці не дазваляў выкарыстоўваць гэтыя сімвалы. Таму я на гэтыя сімвалы гляджу, власна, з пункту гледжання таго самага гісторыка, што яны існуюць даўно, яны існавалі да таго перыяду, якім я займаюся, яны існавалі ў той перыяд, яны існуюць пасля гэтага перыяду, і яны, напэўна, застануцца існаваць, што б з імі не рабілі, незалежна ад іх нейкага фармальнага статусу, які там нейкім будзе ці не будзе акрэсленым. З гістарычнай такой, я не ведаю, вышыні, ты на гэты перыяд глядзіш як старонні назіральнік і не так, зусім старонні, мы ўсе жывыя людзі, у нас там сваякі ёсць, нейкія продкі, не так даўно яны яшчэ ўсе і жылі, і памерлі не так даўно, хто ўжо памёр. Таму, само сабой, ёсць нейкія такія таксама адсылачкі, якія ты так звяртаеш увагу, там, шукаючы свае там нейкія гісторыі роду, гісторыі сваіх продкаў. Але, само сабой, што за такі час, які прайшоў ад гадоў вайны, ўжо можна было нейкае такой адстаронены таксама погляд займець на гэтай падзеі. В прынцыпе, мы зараз все імкнемся яго спасцігнуць і атрымаць. Слухай, задам такое пытанне, мне цікава асабіста. Ось тэма калабарацыі, яна ўвогуле у навуковай літаратуры беларускай добра вывучаная, добра прадстаўленая. Бо я б сказаў, што яна кепска прадстаўленая, і даўно былі працы. У нас там працуе той же там акадэміі навук, аддзел ваеннай гісторыі, там таксама людзі і такімі пытаннямі займаюцца, і іншыя даследчыкі займаюцца. Я зноў жа кажу, што я калі пачынаў пісаць нейкія там студэнцкія работы, я вышэй бакалаўрыяту, у навуковай дзейнасці не вступіў, але калі я вучыўся на гістфаку, я пісаў у тым ліку і пра калабарацыю нейкія там работы. Трэба, галоўнае, адэкватна гэта ўсё паказваць, узважана, не замоўчваючы ніякіх кепскіх бакоў гэтай з'явы і не скотваючыся ў тотальнае ачарненне ўсяго, што з гэтым звязана. Бо пасюль бывалі розныя людзі, трэба да кожнага выпадку падыходзіць вельмі індывідуальна.
Я памятаю словы гісторыка Ігора Кузнецова про тое, што, напрыклад, на тэму сталінскіх рэпрэсіяў кандыдацкая дысертацыя была абароненая толькі там на пачатку 2010-х першая. Да, калабарацыя не была такой закрытай тэмай. Гэта можа нават больш такая, да, больш тэма балючая і вострая. Лягчэй гаварыць пра памылкі, умоўна кажучы, нейкіх вось там чужых. Ну як, хаця тут вельмі тонкая мяжа, каго лічыць чужым, каго лічыць сваім. Ну, пад уплывам чужых, прынамсі, да, то бок ўсё ж такі фармальна, да, фармальна гэта былі чужыя. Так. Вельмі цікава. Прабач, што гэтая размова, яна пайшла ад паэзіі ў гістарычны бок, але... Тэмы абсалютна. Тэмы важныя. Ну, дарэчы, у нашай праграме увесь час літаратары, якіх мы запрашаем, чытаюць свае творы. Вось, я думаю, што наспеў час што-небудзь прачытаць, тым больш, што мы ў жывым эфіры 21 хвіліну ўжо. Гэта траціна ад максімума, які ў нас ёсць. Вось, і я, відаць, папрашу цябе расчахліць кнігу. Ты, дарэчы, памятаеш тэксты свае на памяць? Ці... Я ведаю на памяць тэксты, якія я чытаю ўжо гадоў там па 5 і паболей. Вот. А тыя, якія новыя пішу, напэўна, я не так добра ведаю, таму я зараз буду падглядаць не кнігу, а это будуць новыя вершы. Таму з экранчыка зараз нешта чытаю. Круто. Што ты будзеш чытаць? Распавядзі ў 2 словах перад тым, як мы гэта пачуем, як я адключу мікрафон. Гэта неяк бессэнсоўна, напэўна, тлумачыць, тлумачыць, пра што я вам зараз буду чытаць. Не, ну не тое, што пра што. Тэматыка ж якая ўвогуле, калі ты так хацеў засяродзіцца на тым, пра што ўвогуле мае вершы, я б не сказаў, што на гістарычную тэматыку. У мяне вельмі моцная сувязь, пэўна, все-таки з горадам. З горадам, у прынцыпе, з этой сістэмы арганізацыі прасторы, да, ну і канкрэтна з Менскам. Вот, напрыклад, першы верш я хочу прачытаць, ён такі цікавы тым, што мне здаецца, што літаральна учора я даведаўся, што у нас, здаецца, зачыняецца на нейкі час універсам цэнтральны. Гэта такая знакавая прастора да, ў цэнтры горада. І так патрымалася, што літаральна там за пару тыдняў да гэтага я пра цэнтральны напісаў верш. Зараз яго прачытаю. Ну, я пытаўся не пра што, а што, да? То бок гэта не нейкія вершы ўжо нешта аформленыя, не гатовыя часткі там будучай кнігі. Гэта проста тое, што пішацца апошнім часам. Так, я кажу, у мяне кніжка першая і пакуль што адзіная мая кніжка выйшла ў 2014 годзе. Ось, і з таго часу больш нічога не выходзіла, у цэльным нейкім выглядзе не публікавалася. Да? Можа, некалі гэта складзе наступную кнігу. Я пакуль не надта над гэтым фантазірую, як бы і магу гарантаваць нешта. Але пакуль не. Добра. Такім чынам верш пра дарагое сэрцу кожнага сапраўднага Мінчука месца універсам цэнтральны. Дакладна. Увесь свет кафетэрый, а ты ў ім стаіш ля стойкі. Вартуючы рэчы, пакуль усе паляць ля ганку, за вакном непрыкметна для ўсіх працякае гісторыя. Як заўжды невядома канкрэтна ў каторым напрамку. Усе дапалілі, прыйшлі, наўкола ўсталі, а ты ўсё глядзіш у вакно, хоць даўно не паліўшы, стаіш сабе гэтак і ўсё прапіваеш талент. Калі прапіваеш увесь, пазычаеш у іншых. І думаеш, божа, навошта сюды я вылез? Водзяцца ўсе амаральна, так і абуральна, аж хочацца ўсё гэта некуды неяк вылез. Напраўду шкада, што ў цэнтральным няма прыбіральні. І дзесьці далёка тарты і шпінатныя слойкі, і нехта навокал цябе пазнае і вітае, а ты ўсё ідзеш і ідзеш уздоўж гэтай стойкі і думаеш, як бы даўжэй не дабрацца да краю. Вось. Як ты лічыш, цэнтральны, гэта ізноў жа нейкія абраныя людзі, гэта багема мінская? Не, я лічу, што это людзі, якія вот міма ішлі, зайшлі, і многія з іх там надоўга засталіся. І засталіся надоўга, ну вось я пра гэта і хацеў сказаць. Цэнтральна гэта пэўная тусоўка. Тусоўка, ў прынцыпе, такая маргінальная. Ты да яе сябе адносіш? Ох, як табе сказаць, я там давно не тусю. Не тусую. Да, але быў нейкі час, калі мяне можна было там знайсці. Быў такі час, ён быў недзе гадоў 5 таму. Вот. Ну, была кампанія. Кампанія, в прынцыпе, тая ж самая засталася, просто, напэўна, так склалася чыста неяк геаграфічна. Мы з сябрамі
нам стало нязручна там гэта рабіць. Ну так часта прынамсі. Мы бываем і цяпер там завітваем туды з рознымі людзьмі, як бы. Это такое агульнае месца для ўсіх, мне здаецца. Ты ўсё ж такі лічыш, што ў цэнтральны людзі заходзяць выпадкова. Мне здаецца, што ладно, першы раз можна выпадкова, але другі раз то ўжо наўмысна. І для мяне ўвесь час было загадкай, што ж іх туды цягне, што мяне туды цягнула, ў прынцыпе, пэўны час. І я ўпэўнены, што гэта не проста таннае піва і прысмакі таксама танныя, вось, і смачныя пірожанкі. Дарэчы, я не ведаю, я думаю, што я больш разоў у цэнтральным піў гарбату з пірожанкамі, чым піва, калі шчыра. Вось. Нешта ўсё ж такі... У мяне адваротная сітуацыя. Ну, кожны мае права на піва, вось, але ўсё ж такі нешта ёсць акрамя гэтага. Гэта дух нейкай свабоды. Ну, месца, это ж ізноў жа не ў ліпніне справа і не ў гэтых савецкіх роспісах і люстрах, такіх жырандолях капітальных, да? Вось. Вот што там цікава ў гэтым цэнтральным? Бо верш, які ты прачытаў, ён даволі сумны, насамрэч. Ну, калі вось маё ўражанне пра яго. Калі разважаць катэгорыямі вершы сумныя і несумныя, то я кажу да пабачэння зараз усім, хто чакае вясёлых вершаў, таму што да тыя, хто знаёмы з творчасцю Антона Григорьевича, тыя ўяўляюць, што это ўсё вельмі сумна. І у мяне недавно была такая сітуацыя, я заўважыў, спатрэбілася чалавека, што называецца, падтрымаць, назовем так гэта. І я выбіраю нейкі тэкст, каб гэта зрабіць, і разумею, што ну, от, мне не хочацца мець на сваім сумленні суіцыду. І да, я знайшоў толькі адзін літаральны тэксцік, які больш-менш можна было назваць пазітыўным. Гэта, дарэчы, быў верш, які першым напісаўся сёлета, напісаўся пасля, дарэчы, вялікага перапынку, таму што я заўважыў, што летась я верш увогуле напісаў. Бок гэта пратэсты ці каранавірус на цябе так паўплываў? Нейкая сітуацыя была неспрыяльная? Так, нейкае, да, агульнае становішча і навокал, і ў грамадстве, і ў сабе, і паўсюль. Я не падзяляў бы вонкавыя нейкія прычыны, унутраныя. Усё ўзаемазвязана, усё уплывае адно на аднаго. Ну, гэта дзіўна, калі... Ну, я не думаю, што гэта быў роўна год, там, з 1 студзеня па 1 студзеня. Не, это было, апошні верш быў перад гэтым напрыканцы 19-го года. А потым просто неяк, у мяне бываюць такія штукі, што я вот напишу нешта, і потым адсякае, і я доўга-доўга не пишу. А потым заўважаю, што гэта ўжо больш за год. Ну, такое бывае. То бок гэта было натуральна, і тебе не напужала? Не, мяне гэта не напужала, таму што першы раз у мяне такое было дакладна, я памятаю, вось пасля выхада зборніка. Тады я выйшаў зборнік, я напісаў яшчэ літаральна 1 ці 2 вершы, і ў пачатку 14-го года мне таксама іх адсекла. Тут таксама можна гуляцца з датамі і суадносіць з нейкімі падзеямі, ці не суадносіць, але потым за ўвесь 15-й год я таксама не напісаў ніводны верш. Першы быў ўжо ў 16-м. А там уже 16-17 вот этой гады, такія прамежкавыя, яны там па некалькі вершаў штогод з'яўляліся. З вялікімі перапынкамі я раней пісаў больш актыўна. Калі вось да таго, як зборнік выйшаў, я пісаў больш актыўна. Як думаеш, як выхад зборніка змяніў жыццё тваё ўвогуле? Ну, акрамя творчага крызіса. Не, я не кажу, я не называў бы гэта крызісам, не звязваў бы гэта менавіта з выхадам зборніка. Ну, падсвядома, можа, гэта так успрымалася, да, і гэта да гэтага спрычынілася. Але, зноў жа, калі казаць пра тое, як змяніў маё жыццё, змяніў выхад зборніка маё жыццё, ды ніяк у тым сэнсе, што я такі фармальны вехік не ставіў. Як выйшаў зборнік, нешта там сталася. Я, шчыра кажучы, не той, каб надта хацеў яго выдаваць. Я нікуды не бег там, да, правильно. Ён выйшаў у серыі «Пункт адліку», якая ладзіцца Саюзам беларускіх пісьменнікаў. І, значыць, прыйшла пара, да мне прыйшлі людзі, сказалі, давай ужо выдаваць.
Я ў гэтым да гэтага не ведаю, гэта добра ці кепскае, я да гэтага не меў вялікага дачынення. Я просто сабраў нейкія вершы, рукапіс, да, даслаў іх там, і вот мне выдалі кніжку, я гэта так называю. Вялікая пашана, вялікі дзякуй гэтым людзям. Я б не называў гэта, не меў дачынення да гэтага, ўсё ж таки ты напісаў гэтыя вершы. Галоўнае, што трэба было зрабіць. Я просто іх, да выхада кнігі я не меў вялікага дачынення, таму што гэтыя все вершы, я ж кажу, як я пішу і публікую вершы. З 2009 года так адбываецца. Я пішу верш і адразу яго выкладваю ў інтэрнэт. Все, людзі яго чытаюць. А куды ты, дарэчы, выкладваеш, дзе публікуеш? Я калі пачынаў, гэта быў ЖЖ, конечно, это быў LiveJournal, тады было папулярна. Потым гэта перастала быць папулярна, з'явіліся соцсеткі. Я выкладваў іх у ЖЖ і потым у нас спасылку ў соцсетках. Мы тады не умелі працаваць з соцсеткамі, таму было ўсё вельмі так сумна і кепска. Вось, а цяпер ужо, да, калі, вось, скажу, гэта нейкія былі прабелы гэты, там, іх можна называць творчымі крызісамі, да, за гэты час соцсеткі набралі моц, мы пачалі да іх прывыкаць, мы пачалі іх абжывацца, і цяпер просто адразу там, ну, у мяне асноўны Facebook, я ў Facebook адразу кладу вершы, хаця таксама капіюю іх там паўсюль ўжо трэба ж уже пазоріцца, так пазоріцца. І в Instagram пад нейкую фоточку яго засуну, і там і ў ВКонтакце, і ў ЖЖ нават гэта мёртвы таксама пакладу, каб ужо дакладна ўсе пабачылі, ў Твиттері спасылачку дам. А цяпер людзі ввогуле у нас без карцінак нічога не ўспрымаюць, таму да кожнага верша даводзіцца шукаць нейкую фоточку. Слухай, ну, ёсць праблемы з аўтарскім правам і так далей, я стараюся браць нейкія фоткі, за якія мне потым не прыляціць. Стокавыя. Ну, ладно, гэта я жартую. Ну, а вось, мне здаецца, што менавіта прыклад жывога журнала, ён мусіць нас нечаму навучыць, бо вось памерла платформа, умоўна кажучы, стала на ней людзей вельмі не шмат, ну, хаця там нехта дагэтуль тусуецца ў гэтым ЖЖ, але не мы. Вось, і ўсё, што было там апублікавана, яно як бы знікла, і ўсе гэтыя вершы, яны як бы зніклі. І калі у мяне нічога не знікла, я не ведаю, чаму так. Ну, калі няма кніжкі, якую кніжка, то, канешне, таксама можа згарэць. Стоп, пачакай, я не ведаю. У мяне ЖЖ як платформа працуе дагэтуль, і у мяне, я все свае старыя пасты бачу, яны там ёсць. Але ніхто туды не ходзіць. Калі чалавек не карыстаецца сваім журналам, то, магчыма, яго там выдаляюць і ўсё такое, гэта калі ты забыўся пра яго імі карыстаешся. Ну, это такія тэхналагічныя моманты, правда, да. Трэба недзе ўсё. Ну, так усё ў інтэрнэце некалі можа знікнуць, а можа і не знікнуць. Ну, вось і кніжка, гэта як спосаб заякарыць. Я не ведаю, паставіць косачку такую. Я был бы супраць этой самай электроннай кніжкі, каб бабрам засталося, што есці. Папяровая кніга. Я вот як чытач, я ставлюся нормально, да, я читаю багата, в основном там с телефона, вот нешта такое так само. Кнігу я рэдка бяру ў рукі. Мне здаецца, што адзіны досвед, які я ведаю па продажы кніжкі ў электронным выглядзе, менавіта не выдадзенай на паперы, а вось якая існавала толькі ў электронным выглядзе, ён быў не вельмі станоўчая. Але я зараз уже нават не магу згадаць, чыя гэта была кніжка, хаця у мяне была размова пра яе. Вельмі сорамна. Вось. Але там было прададзена, ну, хіба што, можа, 40 экземпляраў. Вось. І, ну, ніякага задавальнення, як бы, аўтар гэтай кнігі у выніку ад гэтага спосабу не атрымаў. Усё ж такі беларусы яшчэ, мне здаецца, не саспелі дзеля таго, каб плаціць за лічбавы контент, а вось за кніжку, як бы так сказаць, гэтая філасофія можна ў руках патрымаць, маеш вешч, вось, яна ўсё ж такі працуе. Ну, але гэта... Зноў жа, калі казаць пра мяне, то наклад быў такі 300 асобнікаў, да, вот зборнік, ён даўно распрадаўся. Першы год, здаецца, распрадаўся. Ёсць электронная версія, яна прадаецца за нейкія 3 рублі. Ну, калі ёсць людзі ў свеце, якім шкада 3 рублі, то, ну, маім спачуваннем. Ну, гэта, як сёння модна казаць, танней, чым кубачак кавы. Хаця я ведаю месцы, дзе кубачак кавы у Мінску каштуе менш. Вось, кубачак хорошай кавы.
ты кажаш, што вось горад больш, чым як бы гісторыя ўвогуле, там беларуская гісторыя займае твае думкі і з'яўляецца прадметам літаратурных цікавасцяў. А Мінск ён ну вот натхняе, ён прабач, я Само сабой. Ну, калі ты тут нарадзіўся і тут все жыццё жывеш, то ён не можа, напэўна, не натхняць. Я ўвогуле дзіўна гляджу на людзей, якія я ведаю, што яны нарадзіліся і жывуць у Менску, і пры гэтым кажуць, што ой, тут так кепска, хутчэй бы адсюль з'ехаць, тут нічога няма. Ну, такія людзі ёсць, пагадзіся, і іх, у прынцыпе, даволі шмат. Нават не буду спрачацца, хаця слухай, мы ж гэта з табой слухаем ужо не першы год, і мы можам нават параўноўваць, што ну бывалі часы, калі тут рэальна нічога не было. Окей, я нават згодны гэта прызнаць. Цяпер то сітуацыя бы значна змянілася. Ну, цэнтральны это быў заўжды. Цэнтральны быў заўжды, гэта таксама ўжо нешта. Вось, таму дзіўна гэта ўсё слухаць, і мне ўвогуле, ну, я не разумею людзей, якія адчуваюць такі дыскамфорт, я ўвогуле не уяўляю, як гэта можна жыць в адным месцы весь час, ну, імкнуцца адсюль з'ехаць, ну, калі яны з'язджаюць ім добра, то, конечно, Бог памагай, да, але, ну, я не ведаю, я не уяўляю сабе такога жыцця, што я б жыў бы ў Менску і яго проста цярпець не мог. Ну, для справядлівасці магу сказаць, што ўсё радзей. Я чую вось гэтыя галасы пра тое, што ў Мінску нічога няма, і трэба адсюда з'язджаць, і там, умоўна кажучы, падстаў любы горад, там Вільня, Рыга, Кракаў, там Кіеў, там все вот ёсць, туды трэба ехаць, там жыццё, а ў Мінску адно, што можна знайсці, гэта чыстыя вуліцы. Да, самы галоўны такі мінскі бренд. Добра. Прачытаеш яшчэ што-небудзь пра Мінск? Ну, я ж кажу, не будзем заганяцца на тэматыцы, просто пачытаем. Добра. Ну і зноў жа, можна пару слоў, да, што гэта за верш, як ён з'явіўся, не пра што. Мы самі зразумеем падчас прачытання. Ну, вот гэта такі верш, ён з'явіўся акурат яшчэ, гэта не сёлетні верш, это, напэўна, леташні. А як і калі ён з'явіўся, шчыра кажучы, нават ужо кепска кантэкст сабе ўяўляю. Ну, зараз пачытаю, нешта можа будзе зразумела. Адключыўся раней, чым скончыў казаць, пакідаю цябе сам-насам з нашымі слухачамі. Окей. Ім даўно не патрэбны ніякі старонні прымус. Іхняй мараю стала наяўнасць гарэлкі з закускай, і таму, калі яны кажуць пра Белую Русь, то яна ў іх толькі для белых і толькі для рускіх. З іх ніхто не бывае ў касцёле, ані ў царкве, ані ў зборы, ані ў сінагозе, альбо мячэці, і калі яны кажуць, што тут Бог жыве, гэта каб не задумвацца пра другое прышэсце, дзе любы краявід не ўявіць безгранітных пліт, так што ўжо краявіды гэтыя ненавідзіш. Тут, калі яны кажуць, нібыта ніхто не забыт, то ніхто з іх не можа прамовіць гэта на ідыш. Не баяцца яны ні Бога, ні сатаны, ім не ўказ ані дзед Барадзет, ані паца Лаца. Калі яны кажуць, абы не было вайны, гэта значыць, што будзе вайна, але трэба здацца. Пакуль ты чытаў, да наш прыйшоў каментар, але пра яго пазней, ўсё ж такі цяпер варта, мне здаецца, менавіта сказаць пару словаў пра гэты верш. Ну, ён не пра горад. Ён пра краіну. Пра краіну. Пра жыццё наше. Гаротная. Як ты думаеш, ці наспеў ужо час паэтычна пераасэнсоўваць тое, што адбылося, ну, напрыклад, у мінулым годзе? Па-мойму, прыспеў час асэнсоўваць усё, што заўгодна. Тое, што адбывалася ў пазамінулым годзе, тое, што адбывалася 80 гадоў таму, як я гэта часта раблю, і тое, што адбывалася мінулым годзе, тое, што адбываецца сёння, тое, што адбывалася ўчора і заўчора. Тут ніякіх абмежаванняў я не бачу. Ёсць меркаванне такое, зацытую, лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии. Ну, конечно, да. Всяму свой час, і пазней будуць іншыя нейкія вершы, пазней будуць іншыя тэксты. Зараз яны будуць свежыя, злабадзённыя, эмацыйныя. Ну, ва ўсім ёсць свае плюсы і мінусы. Таму ніякіх межаў, ніякіх бар'ераў.
Я тым часам згадаў, што найхутчэй я казаў пра электронную кніжку Паўла Антіпава. Засталося згадаць, як яна называлася, і все, гэта будзе бінга. Вось, ці я паспею адматаць за час нашай праграмы стужку Фейсбука на той час, калі яна выйшла. А пакуль да нас прыйшоў каментар ад іншага літаратара Владимира Садоўскага. Ён піша, што яго электронная кніжка, якая называлася 1813, адносна добра прадавалася, і нават так адбылося, што выдавец вырашыў яе на паперы выдаць, Таму што электронная кніжка карысталася пэўным поспехам, што прадумовіла чытанне пра тое, што і папяровая будзе карыстацца добрым попытам. Володя, прывітанне, да. Мы, памятаю, быў нават на прэзентацыі, нешта казаў. Таксама прыйшоў каментар ад Валентины Місевіч, якая піша цудоўны верш. Дзякуй. Так, сапраўды цудоўны верш, які прымушае падумаць прынамсі. Дарэчы, якія б ты хацеў, каб твае вершы пакідалі сляды ў чытачах? Я ўжо так прадбачу, што калі вершы не вясёлыя, то гэта дакладна не нейкая рэкрэацыйная функцыя паэзіі, да? Але гэта рэкрэацыйная функцыя паэзіі для самога паэта. Бок вершы ты пішаш для сябе, а чытач будзе, не будзе, як ён, што ён падумае. Гэта класная тэма, да. Я сабе слаба уяўляю сваю аўдыторыю, і я ўвогуле, напэўна, пачынаў пісаць для сябе, і напэўна, так да канца і пішу для сябе. І заўжды ўсім кажу, што я як пачынаў пісаць вершы, я пачаў пісаць, таму што мне абсалютна не падабалася ўсё тое, што я чытаў. Бок, зноў жа, тут такая пастка. Я не скажу, што я багата чытаў, але гэта ж праблема толькі ўва мне. Да? Я такую карціну бачыў для сябе. Мне не падабаліся абсалютна ўсе, амаль што ўсе вершы, якія я чытаў. Асабліва сучасных аўтараў. І я такі думаю, зараз пакажу ім, як трэба. І ведаеш, што самае сумнае? Што я так зараз думаю, ёсць багата, не багата, можа, нават ёсць некалькі класных аўтараў, якіх я люблю, якія там все. Але я такога яшчэ не знаходзіў, каб нейкі быў паэт, ці паэтка, і яго там просто все мне заходзіла, все закотвала, все было просто, ой, я б таксама так напісаў, нават там шкада, што гэта ён напісаў, а не я. Не, такога няма. Лепш за цябе ніхто не напіша. Праўда, ты і сам можаш фігню поўную пісаць, гэта ўжо інша праблема. Нехта з аккаунта Пен-цэнтра піша нам, давайце яшчэ вершаў. У прынцыпе, гэта здаровая заўвага, таму што мы ў эфіры ўжо 40, амаль 3 хвіліны, і гэта 2/3 праграмы. Можна яшчэ вершаў? Акрэслі мне тады літаральна колькасць, колькі прачытаць. Слухай, калі шчыра, як на мяне, то таксама. Я вельмі згодны з гэтым каментаром. Чым больш, насамрэч, вершаў, тым лепш. Асабліва, калі гэтыя вершы новыя, нідзе не гучалі, ці гучалі там рэдка. А мы ж разумеем, што мы пражылі год у каранавірусе, у пандэміі, а значыць, вельмі шмат мерапрыемстваў было адменена, пакуль там перастроіліся на тое, каб онлайн-чытанні праводзіць. І ўсё роўна гэта не тое, да? Вось, то бок паслухаць паэта, паслухаць вершы, гэта было б вельмі крута. Окей, тады зараз будзе такая нізачка з 4 тэкстаў, это все, я кажу, усе тэксты, якія чытаю, за выняткам аднаго, гэта сёлетнія тэксты, якія з'явіліся літаральна з пачатку сакавіка. Што ж, а мы будзем шукаць у іх, не мы, але я буду шукаць у іх тое, што магчыма, натхніла, інспіравала гэтыя тэксты, да? Бо я добра памятаю апошнія падзеі, якія адбыліся ў Беларусі. І мне вельмі цікава. Нават калі гэта вершы не наўпрост пра пратэсты, пра сітуацыю ў грамадстве, пра тое, што перажывае чалавек у гэтыя часы і гэтак далей, то што ўсё ж такі засталося ад усяго гэтага, ад чаго, мне здаецца, зараз сёння чалавек не можа сябе нейкім чынам закрыць, адфільтраваць. Што засталося з гэтага у паэтычным тэксце? Добры шлях. Добренька.
Не супакойваюць войканне, а не праклёны. Выйсці з пакою даўно патрабуе адвагі. Усё, што ў нас ёсць, гэта нашы з табою раёны, пакроеныя на зоны асобай увагі. Недзе між гэтых нікім неабсяжных абшараў і невядома дакладна, у каторым квартале пазабівалі і потым хавалі ахвяраў і забывалі пра тое, што тут забівалі. Кола гісторыі рухаецца па спіралі, коцяцца хвалі хутчэй і хістаецца човен. Новыя байкі даўно ўжо не маюць маралі. Гэты паход, чым далей усё болей крынжовы. Хочаш напіцца, прынамсі не плюю ў калодзеж. Гэтая прага не абмінае нікога. Помні імёны з раёна, адкуль ты паходзіш. Гарайская брамы цябе спытаюць, з якога. Народных і блізкіх ужо спадзявацца не варта. Мы самі сябе з кожным крокам цяжэй кантралюем, з надзеяй і жахам чакаем на светлае заўтра і все несуцешна сумуем па-за мінулым. Па-першае, хочацца выбачыцца перад вамі за тое, што доўга і подла дурыў вам галовы, бо вы ж меркавалі, што ўсё гэта арыгіналы, а гэта былі пераклады з нямецкай мовы. Мы все-таки збіраемся тут заставацца настала, збіраючы простыя словы і хатнія рэчы. Жыццё показала, бываюць такія кварталы, з якіх выглядае направду няма куды бегчы. Вось так праглядаеш нарэшце няўдалыя дублі і ціха сумуеш, бо што табе яшчэ застаецца? Цябе ж 5 гадоў навучалі, як правільна гугліць. А ты ўсё дагэтуль не можаш знайсці сабе месца. Страшно было на пачатку, да першай бомбардзіроўкі. Першыя выбухі, першыя мёртвыя, вулічныя баі непрыстойна кароткія. Зранку на вуліцах танкі, салдаты на скрыжаваннях. Мужчын сагналі ў лагер, збівалі, вады не давалі. Каго расстралялі, каго адпускалі, жанчыны чужых да сябе забіралі, параненым лекары дапамагалі схавацца. Усім паступіў загад вярнуцца на працу. Потым усіх, каго трэба, сагналі ў гета. Для астатніх пасля пачала выдавацца газета, пасля пад пагрозай расстрэлу усім загадалі здаць рады. Людзі хмурнелі, чыталі загады, пляваліся. Тады пакрысе, пакрыёма на далёкіх ускраінах горада, у дэпо, на заводах і групах сяброў пачало нараджацца падполле. А пасля было мноства разгромаў, узаемнага недаверу, здрады, помсты, вялікай подласці і гераізму бязмернага, і іх арыштоўвалі. Ладзілі обшукі, на чужыны увозілі подла насуперак іхняй волі, але яны верылі ў перамогу і дамагліся свайго. І сёння мы ходзім па вуліцы, што названыя іх імёнамі. Калі табе стане сумна, вспомні пра іх подзвіг. Калі табе стане прыкра, вспомні пра іх прыклад. Калі табе стане шкада сябе, вспомні пра іх ахвяры. І ніколі болей не думай, што ўсе не готовы да перамогі. Ну і крыху пазітыўчы. Вот тое, што я казаў, тое, што не даводзіць да суіцыду. Адзін. Плошча Свабоды роўная суме нашых з табой слядоў, што заплятаюцца ў колы з праспекту, зварочваючы ў двары, мы нарадзіліся ў наймаладзейшым з адроджаных гарадоў і прывучыліся не заўважаць, як штуранку ён зноў стары. Нам перастала быць горкай глухая тынкоўка яго муроў, мы, не зважаючы, крочым паўзнечыя коміны і крыжы, мы прызвычаіліся прычашчацца без хлеба, глытаючы кроў. Горад стаіць на сямёрцы пагоркаў і ў безлічы яму ляжыць. Кожную раніцу ён прачынаецца і пачынаецца зноў, плошчы і вуліцы пераплятаючы ў новыя ручаі. Горад падпольшчык і горад паўстанец, горад герой маіх сноў, горад, які застаецца нязломным, няскораным, нічыім. Увечары рэчы адкідваюць цені далёка за далягляд, толькі падрыгвае бурбалкамі растрывожаная дрыгва. Сонца сядае за дрэвы кальварыі, скончылася шабат. Сціхне, заплюшвай вокны, назаўтра нам зноўку рана вставаць. На гэтым пакуль усё. Ну, да, гэта быў пазітыўны верш апошні ў тым плане, што пасля ён сканчаецца тым, што жыццё працягваецца. Назаўтра ізноў рана вставаць. Вельмі цікава. Я вось падумаў зараз, што Мінск горад-герой, але не толькі таму, што гэта нейкі статус гераічны набыты пасля вайны, в прынцыпе, да, там праз 20 гадоў, мне здаецца. Але таму, што гэта горад-герой думак, горад-герой твораў, то бок герой як персанаж. Так. Мне, як Мінчуку, канешне, заўжды вельмі цікава, як яго адлюстроўваюць іншыя людзі і наколькі гэта мой
Мінск у іх адлюстраванні. Я нават фільм «Каін» глядзеў, ну, гэта фільм такі, там, беларусфільмаўскі баевік пра шпіёнаў, якія ў Мінску дзейнічаюць, з Эрыкам Робертсам, сняты за нейкія шалёныя бабкі, там, вось, «Мы браці» яшчэ называўся. Глядзеў не ў апошнюю чаргу таму, што мне было вельмі цікава, як менавіта там зняты Мінск, якія я пазнаю месцы, будынкі. Я его забыўся паглядзець. Это добра. Сэканоміў 2 гадзіны часу. Ёсць пытанне да Антона і зноў жа з соцсетак. Калі вам ніхто цалкам не адгукаецца з іншых паэтаў, то якога ўвогуле аўтара з літаратурнага канону лічыце самым блізкім да сябе? Хто паўплываў больш за ўсё на творчасць? Ну, адказ відавочны, ён быў прапісаны нават, здаецца, у прэв'юшцы, якая была вот у соцсетках перад нашай размовай. Там гучала імя Владзіміра Караткевіча, і ад яго, напэўна, мне ўжо нікуды не ўцяшы ў гэтым жыцці. Так атрымалася неяк гістарычна, напэўна. Ну, это вядомая гісторыя, зараз можна па 100-м разе распавесці яе, што я нарадзіўся ў Мінску, нарадзіўся на вуліцы Караткевіча. Але гэта быў не той Караткевіч, гэта быў партызан Дмітрый Караткевіч. Застаецца, да, не той Караткевіч, гэта быў падпольшчык, да, гэта кіраўнік контрразведкі мінскага падполля. Ну, і як бы бачыш, да, што все як бы супадае, да? З аднаго боку Караткевіч, а з іншага боку ўсё тое, што я люблю, і тое, што чым я пасля ўсё жыццё як бы займаюся і што вывучаю, і пра што пішу. Мы жывем адначасова ў 2 гарадах. Падваенне асобы зрывае нам дах. Падваенне Караткевічаў, у прынцыпе, было для мяне калісьці вельмі вялікім сюрпрызам. Але я б іх не супрацьстаўляў адзін аднаму. І гэтыя дзве рэальнасці, гэта не тыя рэальнасці, якія можна супрацьпаставіць. Я, дарэчы, невялікі прыхільнік у гэтым сэнсе вот такой трактоўкі этой апазіцыі Менск-Мінск. Я невялікі прыхільнік гэтага канкрэтна тэксту, хаця я вельмі паважаю яго аўтара і ўсю ягоную творчасць. Вось, я б не супрацьстаўляў так адразу Менск-Мінск. У мяне гэта ўсё вот 2 часткі аднога вялікага цэлага, а іх гэтых частак нават больш, чым 2. Ёсць яшчэ і Мінск, ёсць яшчэ і Мінск, якія запісаны літарамі таго ж ідзішу ці іўрыту, там, да, так далей. Ёсць татарскім пісьмом кітабіцы, да. Все гэтыя людзі тут жылі, все гэтыя рэальнасці, яны перасякаліся, перапляталіся у адно. Ну, з аднаго боку так, яны як бы па чарзе ідуць адна з адной, а з іншага боку я згадваю вуліцу Гарадскі вал, мне здаецца, на якой вісіць шыльда з назвамі гэтай вуліцы гістарычнымі. І там проста дзірка паміж 1941 і 1944 годам. Быццам бы гэтай вуліцы не існавала, яна ніяк не называлася. Вось да 41-го ёсць назва, і з 44-го ёсць назва. А як яна называлася у гэты міжсавецкі перыяд, я б назваў яго так, вось там гэтага няма. То бок я да таго, што мы ад падзелу на Мінск і так далей, наўрад ці куды-небудзь сыдзем у бліжэйшы час. Не то, ведаеш, нават у нас такое стаўленне да гэтага перыяда, яно часта тлумачыцца нават не тым, што людзі нешта імкнуцца нечага пазбегчы, ну, асэнсавана, да? Проста адсутнічаюць элементарна веды пра гэта. Яны не ведаюць, дзе ўзяць гэту інфармацыю. Яны не уяўляюць сабе часта, што гэтая вуліца неяк магла называцца там іначай у гэты перыяд, які там яны прапусцілі, выпусцілі, да? Ну, а можа і асэнсавана, можа і свядома гэта робіцца. Тут не варта судзіць, як бы, можа быць так, а можа гэта. У выпадку з гэтай таблічкай я ўпэўнены, што ўсё зроблена свядома, але я б сказаў, што не хапае рэфлексіі, канешне. Людзям проста не хапае жадання асэнсаваць тое, што адбываецца і адбывалася, калі навокал ёсць гатовыя клішэ. Калі ласка, хочаш, бяры тое, што ў савецкім Мінску было нашмат лепш, чым цяпер. Хочаш, бяры тое, што ў нас ёсць 2 рэчаіснасці, якія існуюць адначасова. Хочаш, бяры тое, што любой цаной трэба захаваць тое, што ёсць цяпер, а не дапусціць нейкіх зменаў, якія там, напрыклад, можа азначаць для Мінска новая ўлада. І гэта ўсё гатовае,
просто бяры тое, што падабаецца, тое, да чаго больш ляжыць душа. А каб зразумець, што ўсё гэта існуе адначасова ў нейкіх не ў паралельных, а ў адной нават рэальнасці, ну, гэта трэба дужа загнацца, як мне здаецца. Антон, у прынцыпе, я думаю, што 20:00 на гадзінніку. Нехта, канешне, будзе глядзець гэты наш з тобой жывы эфір пазней у запісе. Ён абсалютна не разумее гэтай заўвагі пра 20:00, але гэта час, калі мы мусім скончыць, вызваліць нашу студыю для тых, хто будзе працаваць у яе пазней. Магу яшчэ і з задавальненнем бы даў табе час яшчэ на адзін верш, якім ты сканчаеш кожны свой выступ на публіцы, напрыклад. Это просто суд, тому што ты сказаў тое, што хацеў сказаць я. Гэта той верш, якім я сканчаю кожны свой выступ на публіцы. Я ведаю, чаго папрасіць у маладога беларускага літаратара. Насамрэч не. Рыбак рыбака. Добра. З вечаровых сеансаў паддатыя кінамеханікі прыходзяць да хаты адначасова з каровамі. Трамвай уначы звіняць на ціхлых ускраінах, дзе глебу распораз разорваюць шматтпавярховікі. Час забірае голас, змывае колеры, на чорна-белую стужку нямольна шоўкае. Сябры і ворагі звыкла мяняюцца ролямі. І бомбасховішчы робяцца канспляцоўкамі. Пара надыходзіць збіраць камяні спатыкання і наўзамен руінаў, пакінутых бомбамі, каб не пазбыцца набытых нядаўна навыкаў. Героі падполля, гурмою, супольна з палоннымі. Відпаведна з усімі правіламі маскіроўкі. Будуюць кардонны горад, блытаюць карты. Каб вайна, калі нават і вернецца, ужо не здолела. Пазнаць тыя самыя вуліцы. І заблукала. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Антон Рудак быў сёння на творчай кухні. Мы, канешне, больш, чым размаўлялі пра паэзію, мне здаецца, размаўлялі пра горад Мінск, але думаю, што гэтая праграма і адрознівалася найбольш ад іншых праграм, а ў кожнай мусіць быць нейкі свой твар і нейкае сваё адрозненне. Дзякуй вялікі. Калі ўсё будзе добра, у наступную сераду ў 19:00 творчая кухня працягнуцца. Ну, а мы сёння на гэтым скончым. Павел Свердлоў працаваў у гэтым стрыме з боку Еўрарадыё. Дзякуй Пэн-цэнтру, што гэтая праграма ёсць. Шаноўныя слухачы.